Добры дзень, дарагія землякі, паважаныя беларусы. Надыходзіць новы 2025 год. Хай ён шчасціць усім нам і нашаму народу. За маімі плячыма партал сабора святого Кірылы Тураўскага Беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы ў Нью-Йорку. Побач злева і справа помнікі нашым вялікім людзям, вялікім беларусам Андрэю Тадэвушу Касцюшку і Кастусю Каліноўскаму. Што я хачу пажадаць усім нам, дарагія беларусы? Хай памяць аб гэтых людзях, хай вобразы гэтых вялікіх людзей заўсёды будуць у нашых душах і ў нашых сэрцах. Хай у нашых сэрцах будзе наша вялікая бацькаўшчына, хай будзе наша вялікая культура, нашы вялікія людзі, наша вялікая літаратура, людзі, якія аддалі жыцці за нашу свабоду. Але самае галоўнае, што я хачу сказаць, гэта тое, што хай у нашых душах усяго нашага народа жыве Дух Божы. Там, дзе Дух Гасподні, там свабода. Хай шчасціць усім нам. Мінулы раз я гаварыў словы з Новым годам, які мы ўжо пражылі. І вось тады я звярнуўся да Александра Лукашэнкі з просьбай выпусціць палітычных зняволеных. З'яўляецца фактам тое, што палітычныя зняволеныя выпускаюцца. Больш 100 беларускіх вязняў выпушчаны з турмаў. Гэта вельмі добрае дзеянне. І сёння, віншуючы ўсіх нас з Новым годам і звяртаючыся да Лукашэнкі, я хачу сказаць наступнае. Першы крок зроблены. Павінен быць другі крок. Трэба спыніць рэпрэсіі. Трэба спыніць кідаць у турмы невінаватых людзей. Спыніцеся, выпусціце іх. Гэта не моя парада, гэта не рэкамендацыя. Я не стаўлю сябе вышэй другіх людзей. Гэта моя просьба. І гэта паўплывае на ўсіх. Гэта будзе спрыяць добрым справам. Але ёсць галоўнае, што я хачу падкрэсліць. Жыццё чалавека кароткае. І ніхто не ведае, што будзе пасля жыцця. Таму спяшаймася рабіць добрыя справы. Я віншую ўвесь беларускі народ, перакрыкаючы шум гэтай вуліцы. Хай шчасціць усім нам, беларусам. Хай вечна жыве наш вялікі беларускі народ. Хай жыве Беларусь! Слава айчыне!